Сябры, добрый вечар. Вітаю ўсіх. Калі ласка, напішыце, як з гукам, і мы перайдзем непасрэдна да нашага стрыму. Карцінку я, здаецца, бачу самога сябе. Раскажыце, як бачыце і чуеце мяне вы. І будзем пачынаць. 4 чалавекі нас глядзіць пакуль што. Все гатова, чакаю толькі вашага сігнала па тэхнічнай частцы. Ок, пішуць, што все ок. Цудоўна. Ну што, па-першае, я вельмі рады зноўку вярнуцца да гэтых стрымаў. От сур'ёзна кажу, я па іх ужо засумаваў. Мне не хапала жывых стасункаў, размоваў з вамі. Спадзяюся, вам таксама мяне крыху не хапала. Але ўвесь гэты час я не сядзеў, склаўшы рукі. Прабягуся коротка па тым, чым я займаўся гэты час. Значыцца, я займаўся выданнем сваёй новай кнігі, якая называецца «Апавяданні з кішэняў». Спойлер, беларуская версія ўжо надрукаваная. Я хачу яшчэ дадрукаваць расійскую, і тады адбудзецца ўжо афіцыйная прэзентацыя кнігі. Гэта мая кніга, якую я напісаў ужо пасля вызвалення. Акрамя таго, ездзіў па праваабарончай лініі ў Люксембург, сустракаўся з дэпутатамі люксембургскага парламента і з некаторымі дзеячамі тамтэйшымі медыа, культуры. Вось, размаўлялі, конечно ж, пра Беларусь, пра наше месца ва ўсходняй Еўропе, пра Украіну, пра тое, як можна падтрымаць беларусаў у нашым змаганні за дэмакратыю. Пасля чаго ў мяне быў 2-тыднёвы тур па Польшчы. 3 гарады былі прэзентацыі 3 гарадах. Гэта Вроцлаў, Кракаў і Варшава. У Варшаве былі 2 імпрэзы. Вось, дзе я расказваў беларусам аб тым, што рабіць для захавання надзеі і што кожны беларус можа рабіць ужо зараз для таго, каб наблізіць перамены, каб перамалоць вось гэтую вывучаную бездапаможнасць, якую нам тут навязваюць, нібыта ў эміграцыі мы нічога не можам рабіць. Але, канешне, мае словы былі скіраваны не толькі беларусам эміграцыі, у прынцыпе ўсім беларусам. Ну, пасля там яшчэ тыдзень віз у Варшаве, сустракаўся з людзьмі, з якімі варта было сустрэцца, са сваімі старымі сябрамі, ну і з новымі таксама. Вось. Ну і некалькі дзён таму я вярнуўся з Бона, гэта самы захад Германіі, дзе таксама адбывалася праваабарончая канферэнцыя. Я там выступаў з вялікім дакладам, з дакладам, з прэзентацыяй о правах чалавека ў Беларусі. Ну, аб чым таксама пісаў у сваіх соцсетках. Каму яшчэ цікава, хто не глядзеў, зайдзіце в хайлайты ў мяне в інстаграме. Вось, там пабачыце і фатаграфіі адтуль, і агульная канва таго, што я там рабіў, казаў. Ну, потым яшчэ з'ездзіў ненадоўга ў адпачынак, але, спойлер, не атрымалася так, як след адпачнуць. Ну, вось, месяц мяне не было з вамі. Яшчэ мне належыць адна вандроўка, то бок на наступным тыдні у нас не будзе стрыма, а праз выходныя ўжо вяртаемся ў працоўны графік, што суботу будзем з вамі стрыміць і абмяркоўваць галоўныя падзеі тыдня. Вось, калі ласка, сябры, зараз пераходзім менавіта да тэмы размоваў. Калі ласка, прашу вас, скіньце спасылку на гэты стрым сваім сябрам, сваім знаёмым, каб болей людзей нас паглядзела, пабачыла, пачула, маглі б задаць пытанні. І толькі не забывайцеся, калі ласка, пра асцярожнасць. І я буду пасля кожнага блоку, які сёння нам належыць абгаварыць, буду глядзець у чацік, правяраць вашыя пытанні. Гляну прямо зараз. Пытанняў няма, 9 чалавек глядзіць. Ну што, пачнем з навінаў, якія вы маглі прапусціць. Значыцца, у ЗША ў лістападзе гэтага году будуць выбары. Перавыбіраецца ўвесь склад палаты прадстаўнікоў, а ў палаце прадстаўнікоў 435 чалавек, і 1/3 сената. Значыцца, у сувязі з гэтым у іх адбываецца вельмі шмат цікавых падзеяў. Такі варушнічок, все актываваліся, і рэспубліканцы, і дэмакраты, все вядуць змаганне за галасы людзей рознымі мэтадамі, не толькі сумленнымі. Актывавалася вялізная колькасць сексуальных скандалаў, снялі з прабега кандыдата ў губернатары Каліфорніі, вось, у якога улічылі ў нібыта сексуальных дамагальніцтвах, ён все адмаўляе. Вось, і самі ж дэмакраты яму сказалі, што яму трэба сысці. Ну і, канешне, рэспубліканцы гэтым карыстаюцца. Яшчэ з цікавага, Роберт Францыск Кеннеді, гэта, дарэчы, пляменнік Джона Кеннеді і на сёння міністр аховы здароўя ЗША,
ньюсмейкерит апошнім часам. Адбылася заруба у яго прямо у сенаце аб ментальным здароўі Дональда Трампа. Значит, ёсць такі дэмакратычны дэпутат ад дэмакратычнай партыі Марк Такана, і вось ён запатрабаваў наўпрост этого Роберта Францыса Кеннеді, каб той ацаніў і праверыў ментальнае здароўе Дональда Трампа. Ось, і кажа, ці не хочаце вы скарыстацца 25-й папраўкай да Канстытуцыі США, згодна з якой, калі прэзідэнт ужо uncapable, як бы недзеяздольны, то яго трэба мяняць. Ну, канешне, Роберт Францис Кеннеді, якога Трамп назначыў на гэтую пасаду, крычаў: нет, нет, он там все нормально, все класна, у него няма больш на свеце здаровага псіхічна чалавека, чым Трамп. Вось. Ну і будуць яшчэ шмат цікавага чаго адбывацца. Я да гэтых выбараў яшчэ, якім належаць адбыцца, буду вяртацца на працягу свайго расповеду. Далей. 6 высокапастаўленых афіцэраў расійскай аператыўнай групы войскаў, якая дыслакуецца ў Прыднестров'і, былі абвешчаныя ў Малдове персонамі нон-грата уладамі. Значыцца, Прыднестров'е, я нагадаю, гэта вось. Значыцца, пры спробе гэтых афіцэраў, якія кіруюць войскамі расійскімі ў Прыднестров'і, пры іхняй спробе перасекчы Днестр і ўвайсці на тэрыторыю Рэспублікі Малдова, и они неоткладно будут депортованы. Об этом так и заявили молдовские официальные особы. Значит, кто не в курсе, Приднестровье — это такой регион на усходе Молдовы, там, где она межует с Украиной, затиснутый между левым берегом Днестра і уласна украінскай мяжою. За пераважна прарасійскім насельніцтвам, расійскамоўным, блізу 475 тысяч насельніцтва там жыве. Вось. І, ну, такі рэгіён праблемны. На пачатку 90-х там быў узброены канфлікт, ну, пакуль ён замарозіўся плюс-мінус на ўзроўні ЛНР, ДНР. Такое, ну, параўнанне такое, если можно сказать. Вось, это Роберт Францис Кеннеді, якого таксама хацеў паказаць, але забыўся. Вось такі тып таксама цікавы, вядомы сваімі адыёзнымі заявамі. Ну, ладно. Добрая навіна Беларусі у кои-то векі. Зараз у Кодекс аб адміністратыўных правапарушэннях уводзіцца артыкул 19.14, які карае за жорсткае абыходжанне з жывёламі без відавочных наступстваў. У прыватнасці, за выкіданне жывёлы, за оставленне яе без дагляду, штраф ад 10 до 30 базавых велічынь. За жорсткае абыходжанне, якое выражаецца ў катаванні альбо прывяло да гібелі ці калецтва, штраф до 30 базовых, громадские работы, альбо арыш до 15 суток. Но есть еще артикул 339 прым, там крыху іншы склад, жорсткае абыходжанне жывёламі, это калі гаворка ідзе пра публічна. Ну што, я могу толькі вітаць гэта, я думаю, вы таксама парадуеце. Адное, што я лічу, па-першае, это занадта позна, ва ўсім прагрэсіўным свеце ўжо гадоў 30 дзейнічаюць такія законы, калі не болей. А па-другое, я асабіста лічу, што вельмі недастатковае пакаранне, таму што людзі насамрэч, якія жорстка абыходзяцца жывёламі, яны практычна заўсёды заўважаныя ў жорсткім абыходжанні і з людзьмі. Дастаткова сказаць, прабачце, што практычна ўсе вядомыя маньякі, забойцы былі так ці інакш, калі пачыналі капаць іхнюю гісторыю, іхні генезіс, як бы іхніх адхіленняў, высвятлялася, што яны здзекаваліся жывёлаў яшчэ в дзяцінстве. Таму я лічу, як мінімум 5-6 год, не меней, ну, у горшых выпадках трэба даваць за здзекі жывёламі. Это мусіць быць паўнавартасны артыкул, то бок забойства жывёлы, да, в жорсткай форме не мусіць далёка сыходзіць занадта ад забойства чалавека. Можа не прыроўніваць, канешне, да яго, але гэта таксама, я лічу, мусіць быць цяжкае, як бы, крымінальнае злачынства, калі гаворка, канешне, пра хатнюю, пра дамашнюю жывёлу, ідзе там сабак, катоў там і іншых, як бы, якія лічацца жывёламі партнёрамі. Ось. Так, тым самым фарміруецца сацыяльная норма у грамадстве адтаржэння таго, што адбываецца. Вось, зараз пра Іран, які
які віраваў літаральна апошні месяц. Я думаю, вы все плюс-мінус сачылі за навінамі, за аперацыяй Epic Fury, як яна ішла, як яна, мажліва, пашла не зусім па плану, а можа і па плану, мы не ведаем дакладна, такі быў план, але сутнасць у тым, што Іран абсалютна чакана заблочыў Армузскі праліў, праз які ідзе там 20-30% сусветнага гандлю газам і нафтай. І, адпаведна, падняліся адразу кошты на нафты, сусветны гандаль у стрэсе, і Трамп вельмі стараўся Іран прымусіць яго разблакаваць. Ну і далей пачынаецца вось тыповы ўжо для гэтых апошні год свістапляска. Трамп говорит: все, мы дамовіліся, у нас зараз дамоўленасці, все, перамовы, все нормально, мы все разрулілі, дзіл, і мы дамовіліся з Іранам, на якіх умовах ён разблочыць гэты праліў. Ён абвешчаны быў спыненне вагню, і вось Армузскі праліў у рамкі гэтага пагаднення быў укладзены, разблокіроўка яго, так? Ну і нібыта, са словаў Трампа, Іран дазволіў вывезці са сваёй тэрыторыі узбагачаны уран, бо датуль не дабралася ЗША, бо вельмі глыбока іхнія гэтыя заводы былі закапаныя прамысловай магутнасці пад зямлю. І нібыта пагадзіліся, але ніяк не могуць вызначыцца з дэталямі. Альбо ўсё вывозіцца, альбо частка вывозіцца, а меншая частка застаецца у Іране і проста размешваецца з не такім узбагачоным Іранам. То бок, а куды вывозіцца, а на які тэрмін вывозіцца, і ўсё, ну, і на які тэрмін ставіцца забарона на ўзбагачэнне урана. Все это яшчэ засталося неўзгоднена. І пасля таго, як Трамп ужо заявіў пра все, мы дамовіліся, мы застанемся ў Армузскім праліве, але ўсё, праход свабодны, все суды, калі ласка, праходзьце. Тут бабах, літаральна некалькі гадзін таму заява Ірана, што мы вяртаем, ці самыя амерыканскія суды працягваюць займацца пірацтвам у праліве, таму мы вяртаем вайсковы кантроль над Армузскім пралівам, і ніхто больш туды не пройдзе. То бок, ну, літаральна штогадзіну адбываюцца заявы, якія супярэчаць адна адной. Вось, таму я лічу, што з пагадненнем з Трампа з Іранам нічога не атрымаецца. Я об этом ужо пісаў, хто чытаў, но я паўтаруся коротенька, што, па-першае, іранскі рэжым, ён сам па сабе непрадказальны, ён не дамоваздольны. Нават адзін з рэлігійных лідараў папярэдніх Ірана, па-мойму, папярэдніх гэта аятола, якога завалілі ізраільцяне, што казаў, што прамым тэкстам забараняў перамовы з Амерыкай, потому што вось Аллах не дазваляе, ўсё, з Амерыкай ніякіх перамоваў. Занадта розныя у Ірана і ЗША геапалітычныя мэты. Занадта далёка ўжо зайшоў гэты канфлікт, і я лічу, што мяне не пакідае нейкае адчуванне. Канешне, мажліва, я памыляюся, да, калі кажу, што гэты канфлікт не скончыцца і гэтае перамір'е ні да чаго не прывядзе, але мне не пакідае такое адчуванне, што ўсё гэта замут з перамір'ем, гэта было зроблена, як бы кожны з бакоў пераследуе свае мэты. ЗША супакоіць сусветныя рынкі, апусціць кошт на нафту, навошта яны это робяць, як скажу крыху пазней. А Іран просто взяць перадышку, просто крыху аддышацца, працягнуць час. Потому што это тое, што ім зараз максімальна трэба. Іхняя вайсковая інфраструктура ў аграмаднай ступені разбураная, кіраванасць краіны пад пытаннем, то бок пакуль ідзе вайна, масавых пратэстаў, вядома, не адбываецца, але што будзе, калі людзі адчуюць слабасць рэжыма, так? Таму што ізраільцяне ўжо вынішчаюць і асобных басіджаў, асобныя апорныя пункты вайскоўцаў, квіраўцаў. Вось, по-моему, Ірану трэба просто працягнуць час, толькі поэтому он граецца ў нейкія там перамір'і. Я амаль што ўпэўнены, што гэтыя перамовы праваляцца, нічога з іх не будзе, вайсковыя дзеянні працягнуцца. Паглядзім, мажліва, я памыляюся, але мне чамусь падаецца, настолькі антаганістычныя мэты у Ірана, у Трампа, і настолькі нізкі ўзровень даверу адзін да аднаго, што ніякіх перамоваў тут не вырасце, таму што для любых перамоваў, для заключэння любога пагаднення у абедзвюх бакоў мусіць быць базавы давер адзін да аднаго. Упэўненасць у тым, как бы разуменне, што здрадзіць, ну то бок зламаць папярэднія дамоўленасці, абыдзецца даражэй, чым іх працягваць выконваць. Вось такой упэўнасці няма ні ў Ірана, ні ў Трампа. Ну, канешне, у Ірану ёсць больш чаго губляць. Яны цудоўна разумеюць, што калі яны застануцца без ядзернай зброі, не ў гэтым годзе, праз 2, праз 3, праз 5 іх разарвуць.
Вось. І яшчэ чаму-то, як я ўжо сказаў, многія дзеянні Трампа яны скіраваныя на тое, каб знізіць кошты на нафту. Я якраз казаў недавно, што толькі што будуць хутка парламенцкія выбары у Конгресс дакладней, так будзе сказаць, ЗША у лістападзе. І, канешне, Трампу патрэбна, каб рэспубліканская партыя взяла там большасць. Для чаго? Это залежыць наўпрост ад матэрыяльнага становішча амерыканцаў. І тут такі нюанс, што высокія кошты на нафту адразу б'юць па гаманцах спажыўцоў. То бок нафта гэта вытворчасць, нафта гэта электраэнергія. І не гледзячы на тое, што ЗША працягвае заставацца чыстым экспарцёрам нафты, то бок экспарцёрам, то бок яны прадаюць вонку больш нафты, чым набываюць, так? Усё роўна ім па гаманцу амерыканскіх спажыўцоў вельмі б'е той факт, што растуць кошты на нафту. І, канешне, калі павялічацца штодзённыя выдаткі амерыканцаў на падтрыманне жыцця, на аплату камунальных рахункаў, на бензін, гэта не паспрыяе перавыбранню рэспубліканскай партыі на выбараў. Таму Трамп, і таму я лічу, што все гэтыя размовы пра вот мы зараз з Іранам все парішаем, все нормально будет, ніякай вайны не будзе, все мы там пралівы разблакуем, это все скіравана на тое, каб супакоіць рынкі і знізіць кошты на нафту. Так, бачу паведамленняў ніякіх у чаціку няма, нас глядзіць 23 чалавекі, здароўкі ўсім, хто толькі што далучыўся. Так. Ок, ты маешь на увазе? Так, а почему я не бачу ніякіх? Так, пачакайце, мне тут подказываюць. Усе паведамленні. О, все, бачу. Так. Трамп хорошо делает, он давит психологически на силовиков Ирана, ксировцев. Они ждут смерть час за часом. День, и это длится неделями. Их коллегу убили авиация Израиля, они в курсе, что про ИС ходит, наверное, имелось в виду. Так, да, згоден, в принципе, так и есть. Все войны сучасныя, это психологичные войны. Вось, ну, поехали. Зараз про закон об ЛГБТ. Значит, с 2 красавіка гэтага года Советом Рэспублікі быў прыняты закон, які дакладна было уведзены артыкул у крымінальны кодекс, які гучыць як прапаганда гомосексуальных адносін, змены полу, бяздзетнасці і педафіліі. Значит, гэта зараз адміністратыўнае правапарушэнне. І гэты закон, гэты артыкул забараняе распаўсюджванне ў любой форме інфармацыі, накіраванай на фарміраванне станоўчага стаўлення да аднаполых зносін, гендернага пераходу, добраахвотнай бяздзетнасці або прызнання педафіліі дапушчальнай. Значит, штраф для фізічных асобаў складзе да 900 беларускіх рублёў, для юрыдычных асобаў 4500 рублёў. Ну і больш жорсткае пакаранне ідзе, калі гэта ўсё, гэту інфармацыю была яна даступная, яе спажывалі непаўнагадовыя. Значит, закон пачынае дзейнічаць з чэрвеня. А ўвогуле Генпракуратура распрацавала гэты праект яшчэ ў 24 годзе, 2 гады таму, а пачалі аб ім гаварыць Качанова там, по-моему, яшчэ і раней, по-моему, яшчэ напрыканцы 23-го. Папраўце мяне, калі хто памятае, бо я тады сидзеў у турме, інфармацыя паступала нерэгулярна. Цікава, што ў Расіі аналагічны закон дзейнічае яшчэ з 13-го года. Ну, на гэтую тэму прыняцця гэтага закону выказалася ААН. Эксперты ААН выказалі, як яны любяць глыбокую заклапочанасць. Дадзены закон, цытата, уяўляе сабой небяспечную эскалацыю. Ён прыраўнівае правамерную праваабарончую дзейнасць да адміністратыўнага правапарушэння і можа даць дадатковыя падставы для пераследу і без таго маргіналізаваных груп і абаронцаў іх правоў. Не то, што можа даць дадатковыя падставы, а абавязкова іх дасць, дадам я, для экспертаў ААН. Што нам важна для гэтага закона, што кідаецца ў вочы, калі пачынаеш аналізаваць і думаць на гэты конт. Самае галоўнае гэта маніпуляцыя. То бок ён складзены ў жудасна проста маніпулятыўным духу. Значыцца, калі рэчы ніяк не звязаныя з гвалтам,
ставяцца ў адзін шэраг з педафіліяй. То бок, якая з'яўляецца сама па сабе самым пагарджаным у соцыуме учынкам. То бок у нашай сістэме цэннасцей, у нашай сістэме культурных нормаў горш за педафілію, ну не ведаю, напэўна, няма нічога, так? І пры гэтым яны бяруць вось гэтае гвалтоўнае дзеянне, так, сексуальны гвалт над дзецьмі ставяць у адзін шэраг з ЛГБТ людзьмі, з трансгендерным пераходам і з распаўсюджваннем інфармацыі пра бяздзетны лад жыцця. То бок, это называецца гэты прыём называецца ў рыторыцы, у СМІ называецца негатыўны фреймінг. То бок, ён стварае ўражанне, што ўсе пералічаныя рэчы аднолькава кепскія. Ну, гэта тое самае, што, ну не ведаю, прыняць закон супраць прапаганды чырвона-белага сцяга і нацызма. Вось тое, што яны, да, то бок яны ставяць две рэчы несумяшчальныя ні па маштабе, ні па шкодзе, абсалютна розныя ў адзін шэраг. Ну, гэта чыстай вады як бы маніпуляцыя. Яшчэ і ў тым яна спакладаецца, што не да ўсяго вышэй пералічанага, да, то бок педафілія, ЛГБТ, трансгендерныя адносіны, ну, змена пола і child-free, у людзей адназначна кепскае стаўленне. То бок, давайте так паглядзім, ацэнім такого сярэдняга беларуса, на бяздзетнасць большасці людзей адназначна пофіг. ЛГБТ і трансгендер, ну, туды-сюды, розныя ёсць меркаванні ў грамадстве. А вось педафілію не любяць усе. І тым не меней, такім законам дэ-факта ЛГБТ людзей паставілі з педафіламі ў адзін шэраг. Мэта гэтага якая? Манагенізаваць грамадства. То бок навязаць так званыя традыцыйныя каштоўнасці ў іхнім лукашэнкаўскім прачытанні, як яны іх бачаць, так? Крыміналізаваць усе лады жыцця, акрамя дазволеных зверху. То бок яны взялі тры рэчы, якія не несуць абсалютна ніякой шкоды для грамадства, для асобных людзей і ніяк не звязаныя з гвалтам. І дадалі туды чацвёртую рэч педафіліі і аднім пакетам прапіхнулі это ў якасці закона, крыміналізавалі. Вот такой брудны, подлы учынак з боку нашай дзяржавы. Значыцца, чаму менавіта зараз быў прыняты гэты закон? Ёсць такое меркаванне, сустракаў, што гэта наш крымінальны кодекс, адміністратыўны кодекс, наша заканадаўства адаптуюць пад Расію, пад будучае паглынанне Расіі, што вось Расія паглыне, і нам трэба уніфікаваць заканадаўства. Я лічу, это павярхоўны погляд, па-першае, потому што гэта закон не носіць такой грамадскай значнасці. То бок, звычайна, калі адна дзяржава паглынае другую, сінхранізуецца што? Электрычныя сеткі, так? Военно-палітычныя все аспекты. Синхронизуется падатковае заканадаўства, не ведаю, сотовая сувязь, транспорт синхронизуется, синхронизуются некие конституцыйныя моманты. А тут нейкі закон, ну, прямо скажем, другарадны. Не играе ён на грамадзянскай важнасці, правда? Вось, потому об этом сведчыць яшчэ і тое, што ён быў прыняты толькі зараз, у 26-м годзе, так? Калі Лукашэнкі было тэрмінова прапіхнуць новую канстытуцыю, ён ўжо пачатку 22-го прапіхнуў. А гэты закон толькі зараз. То есть это, ну, не настолькі важны закон, каб яго прям браць і синхронізаваць з Расіяй. Тым больш, што, вяртаючыся назад, аб чым я ўжо казаў, Расіі-то ён быў прыняты яшчэ 13 год таму, так што ім на синхронізацыю 13 год спатрэбілася, потым шчолкнула в галаве, што трэба гэта вось падшыхтаваць одно пад другое. Ось. Ну і па-трэцяе, самае галоўнае, это тое, што Лукашенко гэта апошні чалавек, які хоча паглынання Беларусі Расіі. Як бы это парадаксальна не гучала, это абсалютна не ў ягоных інтарэсах і, ну, не бачу сэнсу яму зараз уніфікаваць заканадаўства, тым больш у гэтай сферы. Важна, я лічу тое, важны аспект, чаму быў прыняты за гэты закон, это ідзе ў агульнай канве з недаўнімі рэпрэсіўнымі хвалямі, у агульнай канве з блокіроўка Ютуба, аб якой мы яшчэ сёння пагаманім. Каб не палічылі вызваленне палітвязняў, некалькі соцень палітвязняў, это вельмі шмат, каб не палічылі за нейкую адлігу. То бок гэта тыповая тактыка Лукашэнка, якую я назіраю на працягу ўсяго ягонага кіравання. Там открутил, тут подкрутил. Там открутил, тут нельга 10 открутить, а в іншым месте не подкрутить обратно. Ну і падсумоўваючы, гэты закон, я лічу, гэта плюс один крок да таталітарызму. Вось,
канешне, крок у бок таталітарнага кіравання, таму што чым адрозніваецца таталітарызм ад аўтарытарызма, тым, што не ў жорсткасці рэпрэсій, так, і аўтарытарныя рэжымы могуць забіваць аграмадную колькасць людзей, а менавіта у тым, што таталітарная ўлада, таталітарная дзяржава, яна імкнецца кантраляваць асабістае жыццё грамадзян. Аўтарытарная жорстка абсякае толькі публічную сферу. Выказванні публічныя забароненыя, праяўленне, маніфестацыя пратэста публічна забароненая, але ў прыватнай сферы застаецца пэўная свабода. І вось калі ўжо дзяржава пачынае лезці в асабістыя рэчы, то это ўжо робіцца праблемай. Это ўжо адназначна гаворыцца як прызнак таталітарызма. Ну, добрая навіна ў тым, што я не лічу, што Беларусь дойдзе да паўнавартаснага таталітарызма. Прынамсі, это будуць пэўныя такія вкраплення, да, але паўнавартаснага таталітарызма, я думаю, у нас не будзе. Я упэўнены нават, што рэжым не мае такога запасу трываласці, каб дакаціцца ў такім выглядзе і ўтрымаць, ну, і ўтрымаць уладу ў такой форме. Ну і плюс не будзем забывацца, што дзе мы знаходзімся. Мы знаходзімся на ўсходзе Еўропы, дзякуй Богу, а не на карэйскай паўвыспе. Ну і так, яшчэ падсумоўваючы такія думкі, што, канешне, тыя людзі, якія выкарыстоўваюць пытанне сексуальнага гвалту ў палітычнай барацьбе, гэтыя людзі, яны проста будуць гарэць у пекле, я так лічу. І это лічыцца і некаторай часткі феміністак, і нашай аўтарытарна-таталітарнай улады, так? Таму што, чаму патлумачу? Таму што яны тым самым трывіалізуюць гэтае пытанне. Глядзіце, я вось доўга думаў, а што ж зараз яны падпішуць з ЛГБТ яшчэ больш-менш панятна, хаця, зноў жа, фільм «Облачны атлас», вось згадайце, да? Што там, будуць выразаць сцэны там датычныя гейства ці не будуць. А вось такая сусветна прызнаныя творы, як «Лоліта» Набокова. Што это, прапаганда педафіліі или не прапаганда? Я перажываю асабіста за анімэ, бо там, ведаеце, ёсць такія рэчы на грані бываюць. І я ведаю, што в РФ уже былі прызнакі, былі такія прэцэдэнты, калі падпісвалі пад прапаганду там хрен поймі чаго сцэны з агульнавядомых, агульнапрызнаных анімэ фільмаў. Разумееце, і тым самым, разумееце, яны пачынаюць выкарыстоўваць вось гэтыя моцныя вельмі ярлыкі, да, там прапаганда там педафіліі, таго сяго, супраць абсалютна бесшкодных з грамадзянскага пункту гледжання рэчаў, так? Таму гэта прыводзіць да таго, што ў людзей зніжаецца парог успрыяцця. Разумееце? То бок яны перастаюць на гэта глядзець як на сур'ёзную праблему грамадскую, як на сур'ёзнае злачынства. Это, як ведаеце, з той показкай, калі мальчик крычаў «волкі, волкі» 5 разоў, да? А на 6-й раз, калі сапраўды прыйшлі волкі, ніхто ўжо не прыбег яму на дапамогу. Тое самае адбываецца там з тымі, хто педаліруе хлуслівыя абвінавачванні ў сексуальным гвалце, выкарыстоўвае это ў якасці інструмента палітычнай барацьбы. То бок яны насамрэч робяць вялікую медвежую паслугу людзям, якія рэальна пакутавалі ад сексуальнага гвалту. І, канешне, гэта вельмі прыкра. Вельмі прыкра, што вось, на жаль, ёсць людзі, для якіх у іхняй палітычнай барацьбе няма нічога святога, і ім пляваць на тое, як потым свае беды, сваю боль панесуць ахвяры ў грамадства, дзе іх ніхто не будзе слухаць, ніхто не будзе ўспрымаць сур'ёзна, таму што да гэтага 10 год гэтыя ярлыкі выкарыстоўвалі выключна з мэтай палітычнай барацьбы, і яны ўжо намулялі вока людзям, яны ўжо перасталі выклікаць належную рэакцыю асуджэння. А, канешне, сексуальны гвалт – это рэч, якая мусіць быць асуджана ў любым здаровым грамадстве. Так, ну все, зараз пагляджу па вашае пытанне і перайдзем да наступнага блоку. Як ставішся да інапланецян? Пытаецца юзер Шастакович. Ну, на жаль, мне не давялося яшчэ ні з адным інапланецянам быць знаёмым асабіста, но я, ведаеце, завочна я ўжо стаўлюся да іх добра. Чаму? Таму што яны, калі іхняя цывілізацыя здолела дарасці да такога ўзроўню тэхнічнага, што яны могуць вандраваць між зоркамі, і дарасця да такого ўзроўня яны здолелі не знішчыць саміх сябе, это ўжо ім плюсік.
Таму што мы ведаем многія нават у межах зямлі, многія цывілізацыі, якія былі да такой ступені агрэсіўныя, да такой ступені ставілі стаўку на гвалт, на вайну ў сваім развіцці, што пэўны момант проста яны былі сцёртыя гістарычным працэсам. Як вось обры есть такія, да, яны былі, альбо скіфы. Ось, яны таксама, у них была вайна ў галаве. А калі інапланецяне здолелі дашкандыбаць да такога маральнага ўзроўню, дакладней тэхнічнага ўзроўню, значыцца, у іх развіццё маральнага ўзроўню і тэхнічнага прагрэсу ішло больш-менш крок у крок, адно побач з іншым, а не тое, як у нас, у землян зараз адбываецца, што тэхнічны прагрэс значна апераджае маральны прагрэс чалавецтва. То бок прыклад гэтага мы бачым, гэта іранскі рэжым, які хоча атрымаць атамную бомбу, альбо паўночна-карэйскі рэжым, які яе ўжо атрымаў. Вось, ну і спадзяюся, адказаў на вашае пытанне. Так, паехалі. 27 чалавек нас глядзіць, дарагія сябры, я хачу вам усім нагадаць, калі ласка, калі вам падабаецца тое, што я раблю, дапамажыце матэрыяльна. Спасылкі, ўсе рэквізіты вы пабачыце ў апісанні. Гэта мне сапраўды трэба, гэта трэба для маштабавання нашай працы. Гэта трэба для таго, каб нашы ролікі бачылі больш людзей, потому что YouTube не вельмі любіць прасоўваць беларускамоўныя відэа, мы мусім яму дапамагаць сваёй актыўнасцю. Таму, хто можа, калі ласка, задонатьце. Калі у вас зноў жа ёсць такая мажлівасць. Каму, хто не можа, калі ласка, прямо зараз, не адкладаючы, пастаўце лайк гэтаму відэа, перашліце яго сваім сябрам, толькі асцярожна, хто ў Беларусі асабліва. І давайте прасоўваць праўду, ідэалы свабоды і гуманістычныя хрысціянскія каштоўнасці разам, таму што без вас, без вашай падтрымкі я шмат не змагу зрабіць. Вось, ідзем далей. Адключэнне інтэрнэта. Ну, на гэтым тыдні жыхары Беларусі сутыкнуліся з маштабнымі збоямі, калі спрабавалі скарыстацца Ютубам і Тэлеграмам. Гэта адбылося у ноч з 14 на 15 красавіка уначы, заўважце, каб найменей людзей гэта заўважыла, каб найменей людзей кіпішавала з гэтай нагоды. Вось. Было шмат канспіралагічных версій, чаму гэта адбываецца. Я лічу, што гэта была трэніроўка масавага адключэння пад нейкую гадзіну X. І многія кажуць, што мажліва у нас, як у РФ, прямо вось заўтра, паслязаўтра заблочаць YouTube у якасці помсты за выпіліванне прапагандысцкіх каналаў карпорацыі. Я думаю, што гэтага не адбудзецца. Я думаю, што выключаць яго цалкам не будуць, але будуць прапрацоўваць сцэнарый кропкавых адключэнняў менавіта для мажлівых перыядаў нестабільнасці ў краіне. Значыцца, чаму не будуць адключаць зараз? Таму што ў нас сітуацыя не настолькі выбухова небяспечная, чым у Расіі. Расія, разумееце, вялізная краіна, там меншая канцэнтрацыя ўлады, там ёсць шмат розных цэнтраў улады, то бок это і прэзідэнт, ФСБ, алігархі, менты, бандыты, рэгіянальныя ўлады. Яны знаходзяцца ў пэўных адносінах, адначасова не ўсе знаходзяцца ў адносінах і ўзаемнага падпарадкавання вертыкальнага і канкурэнцыі. І таму там любая нестабільнасць, любы эканамічны крызіс, ён для сістэмы нясе нашмат больш небяспекі. Нашмат верагодней ён разбалансіруе ўсю сістэму і выключае яе. Таму там заўсёды стараецца гайкі павярнуць на папярэджанне. І вось гэта ўрэшце было зараз самыя такія сур'ёзныя крокі адбываюцца, калі градзе ў РФ мабілізацыя і калі вельмі сціплыя поспехі на фронце і аграмадныя страты. Таму ў Беларусі ў гэтым плане нашмат меней рэсурсу, і што галоўнае тут сітуацыя як бы больш кантраляваная, такое таксама невялічкае супярэчанне, пры тым, што яна больш кантраляваная, так, з пункту гледжання канцэнтрацыі ўлады. Пры гэтым яна ўсё ж такі падтрымка Лукашэнкі у Беларусі нашмат ніжэйшая, чым падтрымка Пуціна. Таму я думаю, два гэтыя аспекты яны паспрыяюць таму, што ўсё ж такі беларускія ўлады, рэжым не прыме такое рашэнне. Акрамя таго, усе прапагандысты і чыноўнікі самі карыстаюцца Ютубам. І, ну, я думаю, гэта ім невыгадна, не кажучы ўжо пра Тэлеграм. Калі яны выпятылі Тэлеграм, што ў них застаецца? Тэлевізар? А хто, моладзь сядзіць у тэлевізары? А хто ўвогуле зараз сядзіць у тэлевізары? Разумееце, таму
менавіта таму, што сітуацыя у нас і РФ розная, я думаю, они не пойдуць зараз на гэтыя блакіроўкі, але будуць як бы мець усе тэхнічныя рашэнні для выкарыстання ў патрэбны момант. Для гэтага і праводзіліся вучэнні, я так лічу, з 14 па 15 красавіка. І нават у РФ, дарэчы, блакіроўка Тэлеграма выказала, спробы блакіроўкі Тэлеграма выклікала значнае абурэнне, прытым абурэнне людзей да гэтага лаяльных. Гэта і многія Z-блогеры, и это и там отмороженный этот актор Охлобыстин со своей Гойдой тоже выказался супраць, и всякие зорки кшталту Виктории Бонни, и я уже не кажу про звычайных людей. Шмат хто выказался супраць, потому что, ну, все сидят в Телеграме, и никто не хочет гэтых блокировок. И нават я уже читал новины, правда, я не ведаю, спраўдзіліся яны ці не, что ўжо урад РФ разглядае верагоднасць адматаць назад гэтыя блокіроўкі і вернуць все як было. Зробяць яны гэта ці не, я не ведаю. Тым не менш, нягледзячы на тое, што заўтра у нас, я лічу, блокіровак Тэлеграма, Ютуба не будзе ў Беларусі, нам, пратэстунам, змагарам, экстрэмістам і ўсім, хто хоча проста атрымоўваць праўдзівыя навіны, а не хаваць вось гэтую прапаганду, якую нам будуць піхаць, з тэлебачання піхаюць, трэба быць да гэтага гатовым. Таму, сябры, я заклікаю ўсіх, хто мяне глядзіць з Беларусі. Калі вы яшчэ гэтага не зрабілі, патраце, я вас вельмі прашу, 5 гадзін свайго часу, пастаўце сабе VPN. Пастаўце месенджеры, якія будуць працаваць пры блокіроўцы, і засвойце хаця бы адзін альтэрнатыўны метад абыходу блокіровак. Ёсць розныя VPN, ёсць методікі на выпадак блокіроўкі VPN. Для таго, каб з гэтым разабрацца, я вам знайшоў две спасылкі. Адна на сайт Кіберпартызан, другая на іхні YouTube канал. Там ёсць адукацыйныя ролікі, мануалы, што як рабіць, проста, даходліва, лёгка разабрацца, прайдзіце і зрабіце гэта зараз, потому што калі момант прыйдзе, ужо можа у вас не атрымацца гэта зрабіць, разумееце? Каб мець даставерную нармальную інфу, любы патрэбны момант, просто патраце гэты час прямо зараз, не адкладайце, не ляніцеся, каб потым не астацца без вачэй, вобразна кажучы, і без нармальнай інфармацыі. Зноў жа, спасылку ў апісанні. Так, гляжу чатик, в прынцыпе, ўсё, што я хацеў сказаць. Александр пытается, как ты относишься к невыполнению Украиной Минских соглашений? Ну, наколькі я памятаю, там пытанне стаяло аб тым, што Путін з Зеленскім не прыйшлі да таго, у якой паслядоўнасці выконваць гэтыя пагадненні. Зноў жа я магу памыляцца, бо я тады яшчэ сядзеў, калі быў увесь гэты, дарэчы, калі яны заключаліся, я сядзеў, і калі яны былі перакрэсленыя, пахераныя, я таксама сядзеў. Але там гаворка ішла пра тым, што Зеленскі настойваў спачатку вывад войскаў, а потым рэферэндум. А Путін казаў спачатку рэферэндум, а потым вывад войскаў. Паправце мяне, калі я не прав. Ну і вядома, якія могуць быць рэферэндумы, калі стаяць расійскія войскі там. Я лічу, што Украіна ў дадзеным выпадку мае поўнае права ніякія мінскія пагадненні не выконваць. Таму што ўсе гэтыя мінскія пагадненні былі фактычна навязаныя ёй вайсковай сілай. А як вы ведаеце, нават з адпаведнасці з грамадзянскім правам, любое пагадненне, любая дамова, калі яна была заключана пад прымусам, яна аўтаматычна робіцца недзейсная, не інвалідная. Так? Таму яны мелі поўнае маральнае права іх гэтыя мінскія пагадненні парушыць. Таму што, ну, прабачце, на іхнюю тэрыторыю прыйшлі войскі, пасля там паўгады вайны, адцяпаўшы кавалак тэрыторыі, прымусілі іх падпісаць там нейкія пагадненні. Ну, вось. Канешне, яны як толькі набралі сілы, адразу на гэтыя пагадненні плюнулі, і ў іхнім выпадку яны як бы правільна зрабілі. Таму што ахвяра мае права, не гледзячы ні на якія раней заключаныя пагадненні, абараняць сябе, адстойваць сваю незалежнасць. Гэта датычна як нацыянальных утварэнняў, гэтак і асобных людзей. Так, ну, в прынцыпе, ўсё, 30 чалавек нас глядзіць. Калі ласка, не разыходзьцеся, яшчэ адна маленечкая аб'ява зараз вам будзе. Зараз мне трэба скриншот зрабіць нашай размовы.
Вось, для одной мэты, не скажу для якой. Вось, дзякуй, па-першае, усім, хто прыйшоў на гэты стрым. Я рады, што вы зноўкі тут, зноўку людзі сабраліся, нягледзячы на тое, што мяне даўно не было. Значыцца, паўтаруся, што на наступным тыдні, то бок 2 траўня стрымаў не будзе. Стрыма не будзе дакладней, але пасля чаго я планую ўжо іх працягваць у папярэднім рэжыме. Мы сустракацца будзем альбо ў гэты час, альбо на гадзіну пазней, альбо па віленскім мінскім часе зараз, так, альбо 17 гадзін, альбо 18 гадзін. Вось, і зноў жа нагадаю, што каб хто не подпісаўся, подписывайтеся на мае соцсеткі, спасылку вы пабачыце ў каментарах. Калі ласка, пішыце свае думкі, хто будзе глядзець гэты стрымузапісы, а такіх большасць, пішыце свае думкі таксама ў каментарах, заўсёды рады альтэрнатыўным меркаванням, асабліва калі яны абгрунтаваныя. І, канешне, пішыце, якія тэмы вы хацелі б паабмеркаваць на наступных стрымах. Сябры, я па вам вельмі буду сумаваць у наступную суботу, але я ведаю, што мы хутка сустрэнемся, працягнем нашу справу, працягнем казаць слова праўды дзеля агульнай мэты перамогі добра, перамогі справядлівасці ў нашай краіне, ну і, канешне же, ва ўсім свеце. Будзем несці правільныя каштоўнасці ў свет і казаць тое, што мы лічым важным. Сябры, усім свабоды, усім добра, крытычнага мыслення і абдымаю вас усіх. Да хуткай сустрэчы. Жыве Беларусь!